Ужо 8 год запар на пачатку летніх канікул хлопчыкі і дзяўчынкі сустракаюцца ў парафіі безаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі ў Гродні на дыяцэзіяльным дні дзіцяці. Маленькія вернікі прыпамінаюць сабе пра плённасць летняга адпачынку, які не павінен праходзіць без Бога. Свята распачынаецца святой імшой, дзе сабраных на добрае перажыванне сустрэчы бласлаўляе біскуп Гродзенскай дыяцэзіі Александр Кашкевіч. Можна з гонарам сказаць, што наша Гродзенская дыяцэзія мае вельмі такое цудоўнае свята, якое з'ядноўвае дзяцей з шматлікіх парафій з розных частак нашай Гродзеншчыны. У гэтай сустрэчы прымае ўдзел ужо традыцыйна прадстаўнікі з мінска-магілёўскай архідыяцэзіі і ўпершыню прысутнічаюць дзеці з пінскай дыяцэзіі. Мы приехали и мне нравится, потому что тут весело, тут есть костел, можно с Богом общаться, можно веселиться. Я в Гродно познакомился со своими новыми друзьями. Мне очень здесь понравилось, здесь очень много развлекательных мест для детей. Хорошая организация этого праздника. Большое спасибо за то, что есть такая возможность приехать и отдохнуть здесь. Тут не только мы отпочиваем телом, але перш за ўсё і душою. Вельмі цешыць той момант, што была святая імша, было гэтае з'яднанне з Панам, і потым, калі мы напоўніліся Езусам, то падкрапіліся і фізычна, можна сказаць, і духовна. Таму вельмі тут супер. Я вообще сам приехал с Воронова. Первый раз сюда приехала от костела. Тут очень много разных развлечений. Вот, я уже побывала на батуте пока что. Сейчас стою в очередь на мастерскую. Для дзяцей на свяце адкрыты творчыя майстэрні, працуюць батуты, горкі. Таксама дзеці маюць магчымасць прыняць удзел у гульнях, танцах, паказаць свае тэатральныя і мастацкія здольнасці. На сустрэчу часта запрашаюцца спецыяльныя госці. У бягучым годзе перад сабранымі выступіў Гродзенскі лялечны тэатр. Вядома, падчас такой насычанай праграмы кожны знойдзе сабе занятак па душы. Мы мастерим, мы делаем рисунки и лепим. Мы здесь делаем красивых ангелочков с крестиками, которые будут, можно сказать, охранять нас. Они сделаны очень красиво, они объемные. Можно сделать также их еще и блестящими. Можно сделать разноцветных, можно сделать свою эмоцию на лице. Я хочу нарисовать такую веселую эмоцию с закрытыми глазками. Мне очень нравится делать поделки своими руками, и здесь как раз можно сделать поделку. Я, например, сделала ангелочку. В нашей мастерской, где мы делаем прически, где волонтеры делают прически, наверное, собираются самые длинные очереди. Мы даже не успеваем отдохнуть, всегда вот такой большой поток детей. У правядзенні дыцэзіяльнага дня дзіцяці задзейнічаны больш за 100 валанцёраў. З пачатку мая хлопцы і дзяўчаты з розных парафій Гродна рыхтавалі з арганізатарамі праграму мерапрыемства. Усе разам намагаліся, каб свята выдалася цікавым і насычаным. Сваё рашэнне далучыцца да дня дзіцяці маладыя людзі тлумачаць тым, што хацелі б падзяліцца сваім сэрцам з маленькімі удзельнікамі свята. Люблю вообще детей, люблю с ними проводить время, делать, их счастливыми, дарить улыбки. И я не хочу на этом останавливаться. Думаю, что в будущем свяжу свою жизнь с воспитанием, с развитием детей. Многія бацькі рады за сваіх дзяцей, якія маюць магчымасць адпачываць з Богам. Мамы і таты шчаслівыя, што таксама могуць раздзяліць гэтую радасць з сынамі і дочкамі. Хорошо, что так и правильно, что так объединяет нас наш костел. И все прелестно, всем довольны. Предоставляем хор, у нас есть анёлы, дети, они там поют.
представляет парафию Святого Духа Ольшанки. Хотели бы поблагодарить организаторов и всех, кто присоединился к этому празднику, подготовил. Большое спасибо. Этот праздник очень хороший, тем, что сплочает детей. Разнообразие, дома совсем другие игры, а здесь как-то все объединяет. Мне приятно, что дети проводят время с Богом. Ни в телевизоре, ни в компьютере. Тут такая приятная атмосфера. Приятно, что можно встретить даже и знакомых. Я хотела ехать в следующем году, потому что здесь здорово, весело, интересно, чем заняться. Прически делают. Галоўная мэта дэцызіяльнага дня дзіцяці – духоўная фармацыя і інтэграцыя маладога пакалення. Кожная сустрэча звычайна прысвечана пэўнай тэме. Дэвізам сёлетняй сустрэчы з'яўляецца словы «быць дзіцём Пана Бога». І падчас гэтай сустрэчы мы хочам кожнаму дзіцяці данесці такую праўду, што кожны з нас, незалежна ад таго, сколькі яму гадоў, ці ён такі маленькі, ці вялікі, ці дарослы ўжо чалавек, што кожны чалавек гэта дзіцё Пана Бога. І што Пан Бог любіць кожнага чалавека аднолькава. У Пана Бога няма лепшых і горшых, што для Пана Бога аднолькавы і кожны чалавек мае тую самую вартасць. І мы, як арганізатары, спадзяемся, што дзеці пасля гэтай сустрэчы вернуцца да сваіх бацькоў, да сваіх родных, перш за ўсё узмоцненыя ў веры і таксама моцныя Панам Богам. Напрыканцы дэцызіяльнага дня дзіцяці адбыўся абрад рассылання Божых дзяцей. Кожны ўдзельнік свята атрымаў асабістае бласлаўленне і спецыяльны ліст на дарогу. Арганізатары спадзяюцца, што нешта з гэтага паслання дзеці вынесуць і ўвасобяць у сваё жыццё.